Фильм белорусского режиссера Дарьи Жук «Хрусталь» вышел в широкий Главное прокат. В кинотеатрах кинособытие года. «Аншлаг» Фильм ведь эту «Хрусталь» ленту вышел в намерены широкий прокат. искать Это первый премию. белорусская драматическая комедия Хайп! Гэта не тое, дзеля чаго я раблю гэтае відэа. Ну, ці прынамсі не толькі за гэтага. Але насамрэч, калі дзейнасць на тваім канале прысвечана кіно і ты пры гэтым беларус, то праігнараваць такую навіну, як першы за некалькі тысячагоддзяў фільм, прапанаваны ад Беларусі на Оскар, было бы такім грахом, за які бы ты патрапіў спецыяльна для беларусаў пекла. Трэці фільм, калі быць дакладней, за ўсю гісторыю нашай краіны прапанаваны ад яе на Оскар. Прыйшлося нават нанова ствараць оскараўскі камітэт, які знік ужо амаль 20 год таму. Але нават калі бы не было ўсяго гэтага інфармацыйнага буму, а фільм абмяркоўваюць літаральна ўсе, каму не лянота, я бы ўсё роўна хацеў сказаць пра яго хаця бы пару слоў, таму што зараз патлумачу чаму. Давайте разам крыху паднапружым нашу памяць і паспрабуем успомніць, калі быў апошні раз, калі мы хадзілі ў беларускі кінотэатр на беларускі фільм і сыходзілі з думкай, што мы паглядзелі нешта добрае. Не-не-не-не-не-не, пайшоў адсюль, пайшоў прэч! Фу! Карацей, з'ява крайне рэдкая, пагадзіцеся. Але нешта блізкае да такога пачуцця ў мяне ўзнікла, калі я паглядзеў фільм «Хрусталь». Сюжэт фільма адбываецца ў Беларусі 90-х гадоў. Галоўны герой гэта маладая дзяўчына, якая марыць наведаць Злучаныя Штаты, а менавіта Чыкага, радзіму такога жанра музыкі як хаус, зацятай фанаткай якога яна з'яўляецца. Дабіцца гэтага яна спрабуе не самымі шчырымі спосабамі, з-за чаго лёс складваецца так, што ёй прыходзіцца пэўны час пажыць у нейкім сумнеўным прамысловым раёне з сям'ёй адпаведнага тыпу, якая якраз збіраецца азначаць вяселле. Атрымоўваецца такая ці то драма, ці то камедыя, асноўны канфлікт якой будуецца на сутыкненні розных, не тое каб пакаленняў, а я бы хутчэй сказаў жыццяпоглядаў. Хаця я асабліва не смяяўся падчас прагляду, аднак зале, якая, дарэчы, была амаль поўная, перыядычна давала ведаць, што ў фільме ёсць гумар. Але так ці інакш мне падаўся не самай моцнай часткай «Крышталя», таму я хутчэй успрымаю фільм як драму. Рэжысёр фільма Дар'я Жук, беларуска, якая ў свой час з'ехала за мяжу і атрымала адукацыю ў Штатах. Адтуль яна вярнулася сюды, каб зрабіць гэты у нечым крыху аўтабіяграфічны фільм, але не без дапамогі амерыканскага фінансавання. Дык і што жа ў выніку атрымалася? Я сам, хаця і нарадзіўся ў 90-х, не паспеў застаць той самы каларытны час і дух гэтай эпохі. Таму мае ўяўленні аб гэтым перыядзе абмяжоўваюцца расказамі бацькоў, кніжкамі альбо іншымі фільмамі. Але так ці іначай, гледзячы фільм «Крышталь», я прынамсі магу сказаць, што не адчуваў ніякага такога эфекту сучаснасці, які бывае ў некаторых фільмах пра старыя часы. Гледзячы яго, я бачыў знаёмыя месцы, будынкі, вуліцы, але пры гэтым я адчуваў пэўную дыстанцыю ад іх у часе. Хаця, магчыма, гэта проста таму, што некаторыя краявіды Мінска ўсё яшчэ выглядаюць як у 90-х, але ў любым выпадку фільму яны пайшлі на карысць. І так супала, што зараз я якраз чытаю час «Секонд-хенд» Святланы Алексеевич, і 90-е, якія апісваюць яе героі, якраз прыкладна такімі мне і уяўляліся. Прастора з постсавецкім менталітэтам, якая сустракаецца з дзікім невядомым капіталізмам, і ўсе пастаянна спрабуюць нешта прадаць, купіць, няважна што, няважна каму. Але нават калі паслухаць тых людзей, якія засталі гэты час, або нават выраслі ў ім, раю на гэту тэму артыкул Тацяны Заміроўскай у апісанні, то можа скласціся ўражанне, што рэжысёр зрабіла ўсё як след. Кажучы пра плюсы карціны, таксама хачу заўважыць маладую расійскую актрысу Аліну Насібуліну, якая іграе галоўную гераіню. Такое ўражанне, што гэтая роля як быццам была створана спецыяльна для яе, бо вобраз стыльнай маладой бунтаркі, поўнай нонканфармізму і аднатыпных маніфестаў пра свабоду, на мой погляд, ідэальна для яе падыходзіць. І, ведаеце, я асабіста лічу, што часта асноўная праблема кепскіх беларускіх фільмаў заключаецца ў адсутнасці добрых акцёраў. А тут якраз гэтай праблемы няма. Усе акцёры, па-мойму, прыстойна іграюць. Канешне, можа, у тым ліку гэта з-за таго, што яны іграюць саміх сябе, ну, альбо людзей блізкіх да іх па ментальнасці, па жыцці, але так ці інакш выглядаюць яны натуральна. Хаця, казаць усе, гэта абагульняць. Адзін акцёр, а правільней сказаць персанаж, проста пакідае мяне з неразуменнем, што ён тут робіць. І я маю на ўвазе хлопца галоўнай гераіні. Нейкі фрык ці што? Я не ведаю, можа, моладзь 90-х сапраўды так себе паводзіла, хаця мне кажуць, што не. Але выглядаў ён абсалютна ненатуральна, і таму ігра акцёраў ўспрымалася адпаведна. Як быццам у фільм «Крышталь» выпадкова патрапіў герой з фільма «Курэйчыка». Таксама не сказаць, што ў фільма вельмі моцны сцэнар. Некаторыя дыялогі былі занадта прамыя, простыя, многія скардзяцца на ненастаяшчую трасянку. Мабыць, месцамі так і ёсць, тым болей, што не ўсе акцёры беларусы. Зато ў фільма ёсць сюжэт, які я чамусьці думаў будзе горшы. Хаця, прызнаюся, па-мойму, яго поўнасцю робіць канцоўка, якая была вельмі добра зрэжысіравана і сыграна. Для тых, хто глядзеў, гэта я менавіта пра тую спойлерную частку. Акрамя гэтага было вельмі прыемна пабачыць розныя нестандартныя пастаноўкі кадру, за што дзякую аператару. Таксама з мінусаў не магу не заўважыць якасць гуку, і тут я проста не разумею, чаму, што не так. Калі ты глядзіш кіно ў кінатэатры з больш-менш ціхай публікай і не разумееш, што гавораць героі, гэта не ёсць добра. Не ведаю, у якім месцы акцёрам хавалі мікрафоны, але людзі ў зале нават пыталіся адзін аднаго, хто што сказаў.
Але насамрэч гэта ўсё дробязі. Калі казаць агулам, то мне здаецца, гэта той рэдкі, найрадчайшы прыклад, калі ў Беларусі можна схадзіць на беларускі фільм і пры гэтым не пашкадаваць за гэта грошай. Хаця, ці такі ён насамрэч беларускі? Гэта ў тым ліку адна з тых тэмаў, якая якраз і абмяркоўваецца зараз усімі, хто паглядзеў фільм і застаўся да яго нераўнадушным. І сапраўды, фільм фінансуецца заходнімі кампаніямі, галоўная актрыса з Расіі, рэжысёрка, хаця і беларуска жыве ў Штатах, а падобны сюжэт, калі заплюшчыць вочы на лакацыі, мог бы адбыцца амаль на любой постсавецкай прасторы. А некаторыя ўвогуле адносяць фільм да рускай чарнукі, параўноўваючы яго са Звягінцавым альбо Балабанавым. Дык што ж тады ў гэтым фільме беларускага? А адказ можна знайсці ў самой назве. Так, менавіта Крышталь, на мой погляд, грае тут гэтую вызначальную ролю. Менавіта нашы шклозаводы, Нёманы дадаюць гэтае беларускае адрозненне ў кантэксце 90-х. І як не раз узгадваецца ў фільме, Крышталь, якога ў нас было поўнае, якім выдавалі нават заробкі людзям на заводах, не меў такой каштоўнасці, якую ён набываў, як толькі вывозіш яго за мяжу на захад. Таму гэта і метафора на планы, надзеі галоўнай гераіні, яе жаданне знайсці сабе цану за мяжой, і пры гэтым дробка нашых беларускіх бытавых асаблівасцяў тых часоў. Ну, а калі казаць пра аўтарскі аспект, то вось вам цікавы факт. Першым фільмам, прапанаваным Беларусю на Оскар, быў «Я, Іван, ты, Абрам» 93-го году, які зняла французская рэжысёрка Іаланда Зоберман. Другім быў фільм «З пекла ў пекла» 97-го, які зняў расійскі рэжысёр Дмітрий Астрахан. Забаўна, правда? Атрымоўваецца, оскараўская гісторыя Беларусі не такая ўжо і беларуская. У выпадку з Крышталём у нас хаця бы рэжысёр з Беларусі. Але мне асабіста не здаецца, што гэта такая праблема, калі беларускія аўтары карыстаюцца замежнымі магчымасцямі. Вядома, шкада, што ў нас не развіваецца кінапрадукцыя пры гэтым, але як добраму незалежнаму кіно можна развівацца ў такіх умовах? Пасудзіце самі. Каб пусціць Крышталь у шырокі беларускі пракат і каб зацвердзіць яго оскараўскім камітэтам, прыйшлося выразаць з фільма кадры чарнобыльскага шляху, дзе людзі мітынгавалі і крычалі «Свабода, свабода». У такія моманты проста становіцца сорамна, пра якую кінапрадукцыю можна гаварыць у такой краіне, дзе фільмы, сваіх жа рэжысёраў не могуць быць паказаны ў кінатэатрах, калі нехта ў іх нясе нешта чырвона-белае альбо крычыць слова «свабода». І пляваць, што гэта гістарычны кантэкст, пляваць, што гэта рэальнасць тых часоў, пляваць, што гэта характэрная рыса нашых беларускіх 90-х. Такое ў нашых кінатэатрах не пракаціць. А калі б яшчэ на Оскар такое патрапіла, у кагосьці б тады рэальна здарыўся інфаркт. Не, мне сапраўды цікава, колькі гледачоў, па іх меркаванню, з адной гэтай сцэны выйшла бы з кінатэатра рэвалюцыянерамі і экстрэмістамі. Канешне, можна спрачацца пра значнасць гэтай сцэны, так, але проста сам факт таго, што за такія дробязі фільмы падпадаюць пад цэнзуру, гэта, па-мойму, шмат чаго кажа пра стаўленне да кіно ў нашай дзяржаве. І, дарэчы, пра тэму цэнзуры ў беларускім пракаце я бы хацеў яшчэ пагаварыць. Таму, магчыма, ў бліжэйшыя часы я нарэшце рэалізую даўно запланаванае відэа пра забароненыя ў Беларусі фільмы. Там, паверце, ёсць пра што пагаварыць. Але пакуль нічога не абяцаю. Таму, калі вам было бы цікава, то, не ведаю, стаўце лайкі, напэўна. Дык вось, аб чым гэта я... А, так, Крышталь. Раю схадзіць усім. І пры гэтым я не кажу, што ён вам абавязкова спадабаецца. Не, вельмі верагодна, што ён можа ў вас выклікаць негатыўнае ўражанне. Але так ці інакш, я лічу, што гэта той фільм, які заслугоўвае, каб на яго аддалі грошы, стварылі аб ім меркаванне і дастойна ацанілі. Я не лічу, што ён ідэальны, выдатны альбо нават вельмі добры, але я лічу, што гэта тое кіно, якое нам варта падтрымліваць. Дзеля гэтага я і раблю гэтае відэа, каб заахвоціць вас, шаноўныя, не паленавацца яго паглядзець. Я асабіста гатоў пахваліць Дар'ю Жук і лічу, што гэты фільм моцныя першыя светлыя крокі для беларускага кіно, дзе звычайна нас чакае адно расчараванне. Вядома, наўрад ці ён увойдзе ў спіс намінантаў, улічваючы, якія краіны звычайна з'яўляюцца канкурэнтамі, бо якое бы значэнне ён не граў для беларускага кіно, але трэба прызнаць, што ў сусветным маштабе ён глядзіцца даволі... так сабе. Ці не? Карацей, мая яму адзнака... 7 колаў з 10. Нагадаю, што ў нас на канале цэнзуры няма, і для вас тут поўная свабода слова, так што не саромцеся пісаць, што вы думаеце пра гэты фільм у каментарах. Таксама лайкайце, шэрыце, хайпіце і падпісвайцеся, вядома. Бывайце!